Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. Няма нічога больш прыемнага, чым распачаць праграму са слоў Ларысы Геніюш. О, Маці Божая, ты ласкаў цярпенні, прамень святла, што праз вякі не згас. На голаў, хрэшную маю пашлі благаславення і будзь пры мне ў жыцці адказны час. Хай будзе мір і ўсюды твая воля, і Бог твой сын распяты на крыжы, стары народ наш не пакінь ніколі, і ад няго даў землю сцеражы. Сённяшняя праграма будзе марыйнай. Я запрашаю кожнага з вас наведаць марыйны санктуарый у Тракелях. Летні перыяд для многіх католікаў Беларусі гэта час пілігрымак да санктуарыяў Маці Божай. Вось і ў гэтым годзе адбылася 14-я пешая пілігрымка ў Тракелі, якая 2 ліпеня распачалася з Гродна. Дэвіз пілігрымкі «У пілігрымцы веры да Марыі». Гродзенскі катэдральны касцёл сабраў на ўрачыстую святую імшу на распачацці пілігрымкі каля 200 чалавек з розных парафій горада і ваколіц. Падчас святой імшы, якую ўзначаліў ксёндз-біскуп Аляксандр Кашкевіч, пілігрымы маліліся аб добрым і плённым перажыванні 5 дзён рэкалекцыі ў дарозе. З Божым словам да пілігрымаў звярнуўся рэктар семінарыі, ксёндз-прэлат Юзеф Станеўскі. Ён распавёў аб тым, чым з'яўляецца пілігрымка, хто такі пілігрым і навошта ён ідзе, а таксама аб тым, наколькі важным у сённяшнім свеце з'яўляецца сведчанне аб сваёй веры, асабліва маладых людзей. Пілігрымка – гэта святы час, які з'яўляецца для пілігрымаў магчымасцю сустрэчы з Маці Божай і сведчаннем моцнай веры ў яе абарону. Гісторыя цудатворнага абраза Маці Божай Тракельскай налічвае каля 500 гадоў. Сёння, як і стагоддзі таму, гэты абраз прыцягвае тысячы вернікаў, якія прыносяць Марыі ў малітве свае просьбы, надзеі, раны і прабачэнні. З 1994 года ксёндз-біскуп Аляксандр Кашкевіч абвясціў мясцовы касцёл адведзенаў на свяцейшай Панны Марыі дыяцэзіяльным санктуарыем, куды штогод у першую суботу ліпеня накіроўваюцца пілігрымы з усёй дыяцэзы. Шматлікія парафіі збіраюць пілігрымаў і накіроўваюцца адпаведнымі маршрутамі, каб сустрэцца ў марыйным сэрцы дыяцэзы. Асноўнымі напрамкамі сёлетніх пілігрымак былі ашмяны Тракелі, праз гальчаны суботнікі Іўе, паломнікі з Іўя прайшлі мястэчкамі свайго дзеканату, далей Навагрудак Тракелі, праз Бярозаўку, Мінойты і Ёткі, найдаўжэйшы па працягласці маршрут да санктуарыя чакаў пілігрымаў на шляху Ваўкавыск, Правыя масты, Жалудок, Беліца, Ліда Тракелі. І найвялікшую па колькасці удзельнікаў пілігрымку традыцыйна сабраў маршрут з Гродна. Галоўную увагу ўсіх пілігрымаў прыцягвае цудатворны абраз Маці Божай з дзіцяткам Jesús. Лічыцца, што ён быў намаляваны ў канцы 16 стагоддзя. Паводле адной з легенд, абраз, прывезены з Вільні ў 1595 годзе, здаўна славіўся шматлікімі цудамі. Абраз прадстаўляе Маці Божую з дзіцяткам Jesús на левай руцэ. З правага боку ад яе стаіць на каленях святы Казімір, заступнік гэтай зямлі са сложанымі да малітвы рукамі. Гістарычныя хронікі і мясцовыя паданні распавядаюць пра шматлікія цуды і аздараўленні, якія здзейсніліся перад гэтым абразом. 5 ліпеня 2009 года ў Тракелях адбылася незвычайная падзея – каранацыя абраза Маці Божай Тракельскай, каралевы сем'яў. Цэнтральным пунктам урачыстасцяў стала святая імша, падчас якой на цудоўны абраз былі ўскладзены папскія кароны кардыналам Казімірам Свёнткам. Каранацыя папскімі коронамі цудадзейнага абраза Маці Божай Тракельскай. Пазалочаныя кароны, асвячоныя і благаслаўлёныя, прымацавалі да абраза ў знак падзякі за цуды, якія яна яўляе. Дароў за учыненыя цуды пілігрымы пакідаюць шмат, і за кожным асобная цудоўная гісторыя. Дарэчы, найпершым у свеце абразом, каранаваным папскімі каронамі, была Маці Божая ў закрыстыі базілікі святога Пятра ў Рыме. На Беларусі першым каралеўскую годнасць атрымаў абраз Маці Божай Жыровіцкай. У апошні час былі каранаваныя
Маці Божая Берасцейская, Маці Выратавальніца, Маці Божая Лагішынская, каралева Палесся, Маці Божая Буцлаўская, апякунка Беларусі, Маці Божая Кангрэгацкая, студэнцкая ў Гродні, Марыя Беззаганная, зачатая ў Мінску, Маці Божая Шкаплерная ў Гудагаі, Маці Божая Браслаўская, валадарка азёраў. У гэтым годзе з Гродна ў Тракелі прыйшлі каля 400 чалавек. Па ўсёй дарозе маршрута да пілігрымкі далучаліся ўсё новыя і новыя яе ўдзельнікі. Гродзенская пілігрымка самая вялікая і ідзе на 5 дзён, пераадольваючы 140 кіламетраў, затрымліваючыся на начлег у розных мясцовасцях – азёрах, Астрыне, Забалаці і Пагародна. На ўсім шляху пілігрымавання пілігрымаў сустракаюць розныя людзі, старэйшыя і дзеці, на тварах якіх віднеюцца радасць і слёзы. Усе яны просяць аб тым, каб пілігрымы занеслі да Маці Божай іх малітвы, просьбы, падзяку. Усе тыя, якія прымаюць пілігрымаў на начлег, вельмі гасцінныя і ўдзячныя за прысутнасць у іх доме. Заўсёды гаворыцца, што пілігрымка – это рэкалекцыя ў дарозе, это адшуканне нашага Пана Бога, это вандроўка да Бога праз Марыю. Я думаю, кожны сённяшні пілігрым нясе ў сваім сэрцы свае думкі, свае мары, таксама свае інтэнцыі. Ён думае не толькі аб сабе, але ён перш за ўсё думае пра сваіх блізкіх, быць можа, пра сваю сям'ю, быць можа, пра якіясьці цяжкія справы ў сваім жыцці. І таму гэтыя справы чалавек адчувае, што не можа развязаць сам, ён патрабуе Бога, патрабуе Божай дапамогі. І вось гэтыя рэкалекцыі Бога заўсёды яны спалучаныя з малітвай, з ахвярай, як і жыццё кожнага чалавека. Мы, як святары, якія ідзем разам з пілігрымамі, мы стараемся дапамагаць ім, адказваючы на якія-небудзь праблемы веры. Мы дапамагаем ім пра святыя сакраменты. Гэта сакрамент найбольш споведзі, гэта сакрамент Эўхарыстыі, дзе чалавек спалучаецца з Езусам Христом в адно. І, напэўна, гэта дае ім магчымасць развязаць гэтыя цяжкасці жыцця разам з Панам Богам. Калі гаварыць пра хрысціянскую традыцыю пілігрымак, то даследчыкі кажуць, што яна бярэ свой пачатак яшчэ з біблейскіх часоў. У старазапаведныя вякі юдэі вандравалі на Пасху ў Єрузалем, дзе знаходзілася адзіная святыня Бога. У новазапаветныя часы вызнаўцы Хрыста пачалі выпраўляцца ў паломніцтвы па святой зямлі, мясцінах, звязаных з жыццём Божага Сына. Багаты наш край з даўніх часоў у паломніцтвы, у якія выбіраюцца людзі розных узростаў і з рознымі малітоўнымі намерамі. Есть люди, которые постоянно поют, веселятся, энергичные, такие как я. Есть какие-то более такие замкнутые в себе, есть, которые вообще не поют. Некоторые даже в наушниках там слушают музыку, пока другие молятся. Конечно, разные. Но нас объединяет то, что мы все идем к общей цели, все идем в Тракелі к Матері Божій. Своєю присутністю людям, до яких ми приходимо, хочемо показати гэту евангелізацію, несення Бога у народи. Зміняється час, зміняються люди, каштовності, але Єсус застається таким, який Він був 2000 лет назад, який любить нас усім своїм серцем і так прагне жити у нас. Тому несемо Бога у люди своєю радістю, своїми ногами, праз 5 днів. Здесь я учусь по-настоящему любить, здесь я учусь вере, и я получаю заряд на весь год. То есть вот я раз сходил в паломничество, и вот этого положительного заряда его хватает действительно на весь год. На шляху пілігрымавання паломнікі завітваюць у розныя парафіі і касцёлы, дзе моляцца і адпачываюць. Не страшныя пілігрымам ні стома, ні сонца, ні дождж, якія неаднойчы наведваюць іх, таму што добры настрой і чыстае сэрца, якое імкнецца да Маці Божай, дапамагае ім. Вітаю сардэчна ад усёй парафіі, у нашай Навадворскай парафіі, у нашым касцёле. Чакаў вас са свянцонаю вадою. Але пазней падумаў, што ўсё ж Пан Бог лепей вас пакрапіў сёння. Перш за ўсё, прашу вас, кожнага з вас, пілігрыма, каб занеслі просьбы на нашай маці, каралевы нашых сем'яў у Тракелях, інтэнцыі і просьбы нашых парафія. Бо, напэўна, кожны з іх з адкрытым сэрцам чакае сённяшняга дня, калі пілігрымы завітаюць. І кожны спадзяецца, што сваёю ахвяраю выпрасіць у Бога неабходныя ласкі.
Ну і жадаю вам вытрымкі, каб кожны з вас дайшоў сваімі нагамі да Марыі, Найсвяцейшай Марыі Панны Утракеля. На кожным з прыпынкаў ксёндз Павел Салабуда, кіраўнік пілігрымкі, урачыста уручаў гаспадарам парафій незвычайныя памяткі дыпломы. Вялікая пілігрымковая гродзенская сям'я надае ксяндзу Юрыю Кузьмічу тытул сябра 14-й пілігрымкі Гродна-Тракелі, якая з'яўляецца вялікай школай любові, веры, адвагі, стаўлення сабе патрабаванняў і дапамогі іншаму чалавеку. Дзякуй за вашае добрае сэрца. Штодзённая праграма пілігрымкі ўключае ў сябе малітву, пасілак і адпачынак, пасля якога усе ізноў на шляху пілігрымавання са сваімі намерамі. Вось уже ідзем разам з дырэктарам нашай пілігрымкі, ксяндзом Павлам, уже хіба 12-14 раз. І, напэўна, вельмі многа людзей уже змянілася. Часам такія былі, заўсёды як-то в душы дзесьці там паяўляюцца такія пытанні, як будзе наступным годзе, ці будзе моладзь, ці захоча хто ісці. Бачым, што заўсёды моладзь ёсць. Гэта людзі, якія ідуць разам, каб даць сведчанне сваёй веры. Я думаю, это на сённяшні дзень заўсёды ўсё гаворым, і мы так заўсёды паўтараем, што няма добрай моладзі. Ёсць заўсёды добрая моладзь, можна мы толькі не можам яе заўважыць. І я думаю, што кожны год моладзь несе ў сябе сваё жыццё, несе свой святапогляд. Я думаю, это моладзь, якая ведае Хрыста, шукае Хрыста па-свойму. І думаю, што менавіта пілігрымка дае чалавеку магчымасць распазнаць Пана Бога, гледзячы на жыццё сваіх сверстнікаў, сваіх сяброў, сябровак. Яны разам адшукваюць Пана Бога ў сваім жыцці. Напэўна, гэта лягчэй зрабіць, калі яны ідуць разам, калі яны разам моляцца, калі яны разам спяваюць. Цяжэй гэта будзе, калі яны прыйдуць да сваіх дамоў, у школы, на сваю працу, і тады трэба будзе сведчыць аб Хрысце. Думаю, што пілігрымка ўмацуе іх у гэтым, што яны не адныя, яны не з'яўляюцца белымі варонамі, а сярод іх ёсць таксама такія самыя маладыя людзі, якія жывуць з каштоўнасцямі хрысціянскімі. Я думаю, што пілігрымка дае для маладога чалавека магчымасць адчуць, што ён не адзін сваёй веры. У апошні дзень на шляху розных пілігрымак, якія ідуць у Тракелі, паяўляецца біскуп Аляксандр Кашкевіч, які жадае разам са сваімі вернікамі прайсці кавалачак дарогі. Каля санктуарыя ўсе пілігрымкі сардэчна вітае кустар санктуарыя, кропячы ўсіх свянцонай вадою, і запрашае пакланіцца цудоўнаму абразу Маці Божай Тракельскай, які знаходзіцца ў маленькім касцёле. У Тракелях можна было пачуць гісторыі аб ацаленнях ад розных вернікаў, якія прыязджаюць з нейкімі сваімі інтэнцыямі. Дык і не дзіва, што на працягу ўсёй ночы людзі пасля даволі цяжкай пілігрымкі і спякотных дзён чуваюць перад абразом з малітвамі. А ў касцёле ўсю ноч не спыняецца ланцужок вернікаў, якія на каленях падыходзяць да цудоўнага абраза са шматлікімі інтэнцыямі. У нас жыццё такое зараз хуткае, спешнае, нават забываешся, можа, не вельмі хочацца прызнавацца пра Хрыста. А гэта такі час, калі ты з ім заходзішся амаль цэлыя суткі, 24 гадзіны. Вельмі важна звярнуць увагу на тое, што хоча нас сказаць Христос. Ці сястра нам спявае песні, ці ксёндз нам гаворыць у канферэнцыі, або, можа, нам проста сябр, або людзі, якіх мы робім прыпынак, таксама ёсць нешта з іхняга лёсу. Нейкі момант трэба ўхваціць, трэба гэта ўсё глыбока перажыць. Я думаю, што можна атрымаць духоўнае аднаўленне. Гэта цудоўна. Традыцыйна штогод гродзенскі біскуп Аляксандр Кашкевіч запрашае на ўрачыстасці ў Тракелях шаноўных гасцей. Сёлета санктуарый наведаў з канферэнцыяй вядомы рэкалекцыяніст, айцец Джеймс Манджакал. Звычайна даволі стрыманыя і сціплыя ў выказванні сваіх рэлігійных пачуццяў вернікі ахвотна падпявалі па-англійску айцу Джеймсу, актыўна паўтаралі ўсе рухі і лавілі кожнае слова харызматыка. Айцец Джеймс увесь час побыту на Беларусі падкрэсліваў важнасць духоўнага ацалення, сустрэчу з жывым Богам у сваім сэрцы і рабіў націск на тое, што Езус ацаляе людзей толькі паводле іх веры, а не святар ці нехта іншы.
Штогадовыя пілігрымкі да санктуарыяў Маці Божай збіраюць тысячы вернікаў з розных старонак Беларусі. Сёлета ў Тракелі прыйшло каля 2000 вернікаў у пешых пілігрымках, а ва ўрачыстасцях 6 і 7 ліпеня прыняло ўдзел каля 15 000 чалавек. У гэтым годзе на ўрачыстасць прыбыло каля 20 пешых груп не толькі з Гродзенскай дыяцэзы і Беларусі. Прыбылі пілігрымы з Літвы, Латвіі, Расіі, Украины и Польши. Дорогие пилигримы, дорогие батьки, отдайте своих детей под опеку Марии, нашей Мать. Люди старейшего взросту, хворые и терпячие, отдайте под опеку Марии, нашей допоможницы, и той, якая оздоровляет. Дорогая молодь, отдайте свою молодость на руку и сябровства Марии, якая з'является для нас прикладом пригожей и чистой молодости. На урачыстасць у Тракелі таксама быў запрошаны біскуп Адэска-Сімферопольскі Браніслаў Бярнацкі. Галоўнай тэмай яго казанняў была Маці Божая і яе штодзённая прысутнасць з кожным з нас. Здесь, в вашем санктуаре, я первый раз нахожусь. То, что я увидел сейчас, то большая радость есть для католической церкви. Тем более, что молоди много. Как бы ни было, атеизм, что делал более 70 лет, ничего не сделал атеизм. Значит, это так, что церковь восторжествовала. Па прыгожай традыцыі 5 новапасвенчаных святароў нашай дыяцэзы былі прадстаўлены ўсім прыбылым вернікам. Разам са святарамі, якія сёлета адзначалі 25 і 50 гадоў святарскага служэння, яны цэлебравалі ранішнюю святую імшу, а пасля удзялялі ўсім прыміцыйнае бласлаўленне. Таксама сужанскія пары, якія перажывалі 25 і 50 гадоў шлюбу, не засталіся без увагі. Яны аднавілі свае сужанскія абяцанні. Усе гэтыя людзі показывают свое сведчанне веры и любови перш за все для сучасной молоди. Молодежь – это будущее церкви и будущее народа, государства. И желаю молодежи Беларуси Божьего благословения, чтобы действительно молодежь была верующая, стремилась идеалам христианским, никогда не тратила, не шла за этим миром, который несет много вражды, несогласия, наркомании. И тогда будет молодежь счастлива, будут хорошие с молодежью семьи, христианские, будут хорошие люди, и будет народ хороший. Также желаю Божьего благословения и покровительства Матери Божией для молодежи в Беларуси. Кожны з цудадзейных абразоў Багародзіцы з'яўляецца не толькі сведкам магутнага дзеяння Божай ласкі, але таксама гаворыць аб багатай хрысціянскай гісторыі гэтага краю і народа. Таму час пілігрымак можа стаць нагодай да адмысловага малітоўнага спаткання, сведчання веры і знаёмства з багатай хрысціянскай спадчынай роднага краю. Мае дарагія Маці Божая, Тракельская чакае кожнага з вас. У малое мястэчка можна прыехаць у кожную пару года. Наш народ любіць Марыю. Няхай гэтая любоў дадасць яе дзецям шмат бадзёрасці і радасці. Чакаем вашых чарговых прапаноў тэм. Няхай Марыя заўсёды будзе з вамі.